Першае падарожжа Данута Бітчэль-Загнетава. Рэкі нясуць на сумежжа адлігу, душы зняверваюць грошы, аж страх едзе Скарына Францішак у Рыгу з бацькам у першы гандлёвы свой шлях. Знік родны бераг і камень Барысаў, месяц тапырыць пазмоўніцку рог. Ціхай радзім лясныя абрысы сына жагнаюць на зменлівы торг. Полацк зажураны у засмужы ранка, доўга навокал успамінам пячэ. Коціць світанне, дзвіна палачанка, даўгавы лёсам ісці ўжо ж прачэй. То ж чалавек прад кананнем гібее, покуль не вып'е гаркоты да дна. Рэчка ў канцы свайго шляху глыбее, з морам спрачаецца у вусці Дзвіна. Залапатаў праменісты пярынкамі пеўнік на жэрцы, на вежы Пятра. Зачараваў, пэўна, вочы Скарынавы зваблівы бляск залатога пяра. Горад — застаўка для будучай кнігі. Звязаны дахі з дахоўкі кулём. На масяндзовую вулачку Рыгі уедзе адзін толькі верш з кап'ём. Але ці доўга надзеішся з крамы? Дзень быў запоўнены працай, суздром. З бацькам прыехаў не лыпаць вачамі, а набіваць свае склады дабром. Скончыцца дня працавітага мліва, добры настрой у каўшук барыша. Пройдзецца ноч па краю заліва, ехаць далей пажадае душа. Роднаму Полацку розум і думкі у свеце збіраць працавітай пчалой, глянуць у вочы людзям навукі, роднае слова світаць пачало.